Гісторыя сям'і Казлоўскіх пачалася амаль 13 гадоў таму. Павел і Алеся ажаніліся праз паўгода пасля знаёмства. І ўвесь гэты час у іх сям'і жыве і памнажаецца каханне. Пара выхоўвае 3 дзяцей. Кожны з іх яркая асоба. Старэйшаму Яфіму 11 гадоў. Хлопец захапляецца футболам, гуляе за юнацкую каманду «Шахцёр». Актыўны, вясёлы, любіць гульні на свежым паветры. Ясеній 7 гадоў. Харызматычная творчая дзяўчынка, любіць маляваць, танчыць, падтрымлівае любыя актыўнасці. Маленькай Ціне усяго 3. Яна вельмі разважлівая, пяшчотная і ласкавая. 3 дзяцей у сям'і ідэальна, лічаць супругі Павел і Алеся. Мы счастливы с детьми, очень весело. Естественно, много хлопот, забот, но это такие бывают приятные заботы, да. Нам весело, нам хорошо, комфортно друг с другом. Мне кажется, что без любого из них наша жизнь была бы не такой полноценной. 4 гады таму сям'я пераехала з Салігорска ў загарадны дом у аграгарадку Краснадворцы. Жыццё на сваёй зямлі у экалагічна чыстых умовах – гэта тое, да чаго супругі заўсёды імкнуліся. Блізкасць ад горада і развітая інфраструктура робяць гэты населены пункт прывабным для моладзі. Па суседстве будуюць дамы такія ж шматдзетныя сем'і. Зусім хутка новая вуліца стане ажыўленай. 9 лет прожили в городе, да. И своя мечта была, чтобы именно дом построить так. Построили дом, переехали сюда. І счастливы. Да. На ўласным участку працы шмат, але мужу і жонцы яна ў радасць. Дзецям падабаецца гуляць на свежым паветры, а для дарослых любімым заняткам стала добраўпарадкаванне тэрыторыі для камфортнага жыцця і адпачынку. Нядаўна скончылі будаўніцтва тэрасы, на чарзе зона барбекю. На участку з'явілася баскетбольная пляцоўка, пладовыя дрэвы і свой маленькі гародзік. Я всегда говорила, что у меня не будет огорода, честно. Но почему-то произошло все совсем по-другому. Потихонечку, помаленечку. Маленький у меня небольшой огород, но разрастаемся. Там и малина, клубника, голубика. Такой вот ленивый огород. Для души. Да. Начинался, уже с обычного огородика, теперь уже мы переходим. Высокие грядки покупаем, хотим, более красиво делать. Будні сям'і Казлоўскіх актыўныя і насычаныя. Праца, вучоба, дзіцячы сад, гурткі – усё трэба улічыць і спланаваць. Павел працуе майстрам змены на фабрыцы 4-га родаўпраўлення. У вольны час спявае ў музычным гурце. Алеся – хатні кандытар. Яе прысмакі любіць не толькі сям'я. Супругі надаюць шмат увагі паўнацэннаму і гарманічнаму развіццю дзяцей. Ва ўсім імкнуцца падтрымліваць, а таксама разам бавіць вольны час. Любімыя заняткі – настольныя гульні, сумесныя кінапрагляды, падарожжы па Беларусі і за яе межамі. Усе разам любяць адкрываць для сябе новыя цікавыя лакацыі, наведваць гістарычныя мясціны. Ёсць і свае сямейныя традыцыі. По воскресеньям, это наша семейная традиция, мы обязательно ездим в церковь. Дети посещают воскресную школу, да. А мы богослужение. Это традиция такая наша. Узаемная падтрымка, шчыры клопат, каханне – гэта тое, на чым трымаюцца адносіны Паўла і Алесі Казлоўскіх. Сям'я для іх – месца сілы і натхнення. Семья – это прежде всего гармония. Это то место, это даже не просто дом, а то место, куда хочется возвращаться, где ты такой, какой ты есть, где не надо притворяться, какой-то ты особенный, а просто какой есть. И тебя примут, поймут. Потому что это счастье, это наша семья. Естественно, мы здесь вместе трудимся над тем, чтобы семья развивалась, чтобы нам вместе было весело, комфортно. Як і ў любой сям'і, у мужа і жонкі бываюць складанасці, але Павел і Алеся умеюць чуць адзін аднаго. Яны ўпэўненыя, што ўсе праблемы можна вырашыць шчырымі зносінамі. Абсолютно по любому вопросу просто пришли, поговорили, и все решается. Никаких проблем. У нас как-то так заведено прямо после свадьбы. Может быть, из своих семей, из наших, мы переняли это. Мы просто разговариваем. Мы говорим так, как есть, чего мы хотим. І нет канфліктаў. Сям'я Казлоўскіх прызнана сям'ёй года Салігорскага раёна, і гэта не проста званне, гэта ўзор адносін, напоўненых каханнем, падтрымкай і цеплынёй.